чалавек выжыў, таму што ён умее прыстасоўвацца і выжываць у розных умовах. Мы людзі, і беларусы ў гэтым проста людзі Х, людзі ў квадраце. Я занадта аптымістка зараз штосьці не тое. Мне даволі аптымістычны погляд на жыццё. Я думаю, што гісторыю мы можам яшчэ напісаць. Не трэба казаць, а дзе ж вы былі? Божачкі, дзякуй, што выйшлі, дзякуй, што вы ёсць. Беларусамі становяцца, але не праз вырашэнне, а праз любоў. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождаются Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами ў студыі я, Зміцер Лукашук, а размаўляць будзем з далёкай, але такой блізкай сэрцу кожнага беларуса, Францыі, больш за тое, Парыжа, з выдатнай беларускай відэакаларысткай, прэзідэнткай асацыяцыі беларусы Парыжа, прадстаўніца народнай амбасады у Францыі, сяброўкай французскай асацыяцыі «Новыя дысідэнты» Алісай Саракваш. Добрый дзень, спадарыня Аліса. Добрый дзень. Рады, што атрымалася ў нас нарэшце з вами знайсці такі момант, дзе супалі нашыя магчымасці, і маі студыйныя, і вашы працоўныя, і нарэшце сустрэцца і пагаварыць. Ведаеце, давайте я пачну з далёкіх гадоў, дакладней з 2004 года. Гэта той год, калі вы з'ехалі з Беларусі, выправіліся ў эміграцыю і такім чынам жывіццё ў эміграцыі ўжо 20 гадоў. Калі прыгадаць наши ранейшыя размовы, асабліва да 20-го года, не нашы з вами, а з гасцямі праграмы, то шмат хто адзначаў, што беларусы вызначаліся такой добрай ці дрэннай, як паглядзець, якасцю. Вось з'язджаў беларус у эміграцыю куды-нибудь там у Францыю, у Нямецчыну, у Канаду, Аўстралію ці яшчэ куды, праходзіла там пару месяцаў, паўгады да атрымання там першых якіх-нибудь легалізацыйных дакументаў, і беларус знікаў. Зато з'яўляўся новы француз, новы немец, новы канадыец, аўстраліец і так далей. Мы пра тое, што беларусы вельмі асіміляваліся, па-першае, вельмі добра сацыялізаваліся і ўпісываліся у мясцовую супольнасць з аднаго боку, з другога боку рабілі ўсё, каб забыцца ці адгарадзіцца ад сваёй нейкай там беларускасці. Не было такого, что вот мы там белорусы, я там с Беларуси. Все так раз, не-не-не. А на пытанне, а Беларусь это там где, это что? А это это Россия, это где-то там туды. Чаму з вами не адбылося такого? Ці адбылося, але 20-й год вас трансфармаваў у адваротным накірунку, да прыкладу. То есть як вы пачуваліся у якасці беларускі ці не беларускі цягам гэтых 20 гадоў? Глядзіце, па-першае, маё вырашэнне з'ехаць не было лёгкім. Гэта не была эміграцыя кар'ерная ці па здароўю, ці па нейкіх асабістых абставінах. Гэта была эміграцыя вымушаная. Я не хацела з'язджаць, я хацела жыць, працаваць і прадоўжваць сваё жыццё і кар'еру ў Беларусі. Я працавала на той час, на 2004 год, я працавала ў беларускай дзелавой газеце, беларускай газеце, пісалі калонкі літаратурныя. Я вучылася ў ЕГУ і вельмі сур'ёзна думала пра працягваць сваю кар'еру як навукоўца, як даследчыка сацыялогіі. Кіно, напрыклад, сацыялогія кіно, сацыялогія літаратура. Мне гэта было вельмі цікава, я хацела гэта рабіць у Беларусі.
У 2004 годзе я зразумела, што я больш не змагу. У 2001 годзе былі гэтыя перавыбары Лукашэнкі, калі ён упершыню падрабіў вынікі галасавання, на якіх я ўдзельнічала як назіральнік. Мне на той час было 18 год, толькі споўнілася. І я пабачыла ўжывую, як это ўсё адбываецца, як адбываецца вось гэтая парука кругавая, таму што я была назіральнікам у выбарчым участку каля КДБ, як у міністэрстве сельскай гаспадаркі. Вось. І пабачыла гэты вброс падчас датэрміновага галасавання. То бок, у мяне ўжо была некая свядомасць наконт таго, што адбываецца ў Беларусі і што мы ў ёй робім як беларусы і што нам гэта як нам за гэта прыляціць, скажам так. І калі я вырашыла з'ехаць пасля рэферэндуму 2004 году, я гэта зрабіла з разумення, што калі я застануся, я апынуся ў турме. А мне было тады 21 год. І я не была падрыхтавана да турмы ў 21 год, і гэта ганьба засталася са мной на ўсё жыццё, скажем так. Таму што гэта быў момант слабасці. Момант, калі ты хочаш жыць, рэалізаваць некае сваё асабістае жыццё, тады, калі ты бачыш, што або ты застаешься і сядаеш, або ты застаешься і робіш выгляд, што ўсё добра, твой універсітэт зачынілі, твою газету, з твоей газеты выгналі. Выбор быў такі, скажем так, складаны. Вось я з'ехала з гэтым пачуццём віны. Пэўна, таму я не асімілявалася. Хаця, калі ў міграцыю з'язджаеш, то першае, што з кім ты сустракаешся з-за агульнай мовы, па-руску размаўляеш з рознымі эмігрантамі з таго ж рэгіёну, што і ты. То бок у мяне былі знаёмыя з Украіны, з Казахстана, былі рускія знаёмыя. І мы размаўлялі па-руску, і адзін момант, вот пра ваше пытанне асіміляцыі, да, сказаць, што мы з Расіі. Я зразумела, што акрамя мовы у нас нічога агульнага няма з тымі людзьмі, з якімі я сустрэлася ў эміграцыі. Я перастала размаўляць па-руску, я стала размаўляць па-французску, як мага больш. Але таксама асіміляцыя. Што гэта такое асіміляцыя? Я размаўляю дагэтуль, 20 год прайшло па-французску з акцэнтам. То бок, я тут не свая. Як бы што бы не адбылося, я не змагу цалкам асімілявацца. То бок, гэтая свядомасць беларуская, яна са мной з'ехала разам як боль, як сорам, як нейкая шкада, што не змагла нічога зарабіць у Беларусі. І тут яна адрадзілася ў розных ініцыятывах, якіх я ўдзельнічала, ці якія я зрабіла. Глядзіце, я разумею, я ведаю, я пачытаў вашу біяграфію, інтэрв'ю з вами, якое было у нас на Еўрарадыё. Я ведаю, што вы з'ехалі не па сваёй ініцыятывы, не, як кажуць, там за салодкімі польскімі калбаскамі, там ці за нямецкімі, там яшчэ што-нибудь, ці за французскімі багетамі, але я зараз вось вандруючы па свеце на запрашэнне беларусаў з прэзентацыямі сваіх кніг і з размовамі пра пошукі сваёй нацыянальнай ідэі ідэнтычнасці, вельмі шмат размаўляў з беларусамі ў розных краінах. І, безумоўна, гэта для тых, хто, ну, як мы кажам, без усялякага здзеку прачнуўся ў 20-м годзе, для іх падаецца, што это ў 20-м годзе пачаліся фальсіфікацыі, пачаліся рэпрэсіі, пераслед і гэтак далей. Мы-то ведаем, што рэпрэсіі гэты былі яшчэ ў 90, ну, можа, ў 94-м не так асабліва, але ў 96-м ужо дакладна. І людзі под ціскам палітычнага пераследу з'язджалі з Беларусі і ў 96-м, і ў 98-м, і ў 2000-м, 2001-м, 4-м, 6-м, 10-м і гэтак далей. Але гэтыя людзі вот чамусьці да 20-го года, нават з'язджаючы, я не ведаю, там, як вы сказали, добрую фразу я нават запісаў сабе, з беларускай свядомасцю як сорам, или без сорому, але з беларускай свядомасцю, яны ўсё адно неяк, ну, пачыналі жыць сваім жыццём. То есть, вот эта вот тэма беларуская в эміграцыі, яна как бы для іх адыходзіла. Ну, я ўжо з'ехаў.
да, я там как бы про беларуска, Беларусь для мяне важна, але я з'ехаў, Беларусь ужо для мяне, ну как бы страчаная, ну пакуль там рэжым ёсць як мінімум, але страчаная краіна, я тут, мне трэба налажваць сваё жыццё, мне трэба улівацца ў грамадства, хай я не асімілююся канчаткова, але я як мага больш сацыялізуюся. Ну карацей кажа, людзі просто налажвалі быт на новым месцы, неяк так забыўшыся на гэтую сваю беларускасць, адкінуўшы гэты свядомасць беларускую як сорам, некуды вот там закінуўшы, замёўшы яго пад ложак. Ну так вот жылі. Потым там по-іншаму, і мне рассказывалі так, і ў Канадзе такое, і ў Германії такое, і ў ЗША такое ж самае. Беларусаў-то шмат, але толькі ў 20-м годзе мы атрымалі тое, што дыаспары там ці суполкі беларускія стварыліся, ну амаль паўсюль. Але чаму у вас не было вот это жаданне, ну как бы вот, ну просто жыць сваім жыццём і ўсё, ужо не улазіць у беларускія справы, умоўна кажучы? Ну, глядзіце, я вам адразу хочу просто поправіць, вы кажаце просто налажваць быт. Гэта не просто. Кожны чалавек, які эміграваў, ён разумее, наколькі гэта цяжка выстроіць новае жыццё. Я эмігравала даволі рана, 21 год, гэта юнацтва, можна яшчэ нешта перарабіць у сваім жыцці, але нават гэта цяжка, складана. Людзі з'язджаюць у 30, у 35, 40 год, і пабудаваць новае жыццё на нуле, без ніякіх ні сувязяў, ні сваіх дыплома, які не прызнаюцца, без ведання мовы, гэта займае шмат рэсурсаў і псіхалагічных, і фізічных. У людзей можа проста не застаецца тупа часу і энергіі гэта зрабіць. І я гэта рабіла таксама з 2006-го, я зладзіла невялічкі мітынг з былымі сябрамі ЕГУ ў Страсбурзе. Гэта была першая моя акцыя за Беларусь падчас выбараў 2006 году. У мяне таксама былі рэакцыі і актыўнасць за Беларусь хвалямі, як яна адбывалася ў Беларусі. Напрыклад, у 2015 годзе я нічога не рабіла, таму што ў 2015 годзе хвалі цікавасці да беларускай сітуацыі ў самой Беларусі не было. Таму ну, і я не буду нічога рабіць. Канешне, мы прывязаны, мы тут, мы з'ехалі з краіны. Мы будзем прывязаны да таго, што людзі, якія засталіся ў краіне, якія мелі прычыны свае, з усімі розныя, але ўсё роўна гэта таксама складанае вырашэнне застацца ў такіх умовах. Што яны могуць зрабіць, і мы тут іх падтрымаем. Таму людзі ў 20-м годзе, беларусы, які з'ехалі, я думаю, гэта маё меркаванне, таму яны паўсталі. Таму што вось гэты сорам, які беларускасці, да, то, што мы нічога не змаглі там зрабіць, і што мы зараз. Кожны, адпаведна сваёй псіхалогіі, з ім жыве як можа. Хтосьці яго настолькі глыбока зарыў, што да, я сустрэла беларусаў каля Радэза недавно, мінулым летам, і чую рускую мову і кажу, да, вы адкуль? Мы з Расіі. Я кажу, да, адкуль з Расіі? Ну, увогуле мы з Гродна. Кажу, да ладно. Я пачынаю з ім па-беларуску размаўляць, і яны там хтосьці пачынае таксама па-беларуску адказваць, окей, вельмі цікава, да. Ёсць такое, з гэтым сорамам людзі неяк жывуць, кожны як вынайшаў сябе. Мы ж розныя ўсе, мы беларусы, да, але мы розныя ўсе, там уся і прыгажосць. Ось. І каб паўстала вось гэтае жаданне дапамагчы і магчымасць дапамагчы, трэба, каб у Беларусі таксама адбывалася нешта, чаму мы можам дапамагчы. І 20-й год паказаў, што беларусы, якія з'ехалі, што вось гэтая глыбокая боль за радзіму, за тое, што яны пакінулі там, да кожнага радзіма гэта нешта, нейкі свой канцэпт. Для кагосьці гэта вёска дзядулі, для кагосьці гэта, не ведаю, нарачонскі хлеб. Я абажаю нарачонскі хлеб, мне вельмі не хапае. Багеты, я не люблю багеты. І вось гэтая любоў да радзімы, яна адрадзіцца, каб дапамагчы таму, што адбываецца ў Беларусі. Я ў гэта веру. А давайте мы з вами яшчэ глыбей за 2004 год зазірнем. І мне просто цікава, ну, ўсё ж такі
Мы выдатна разумеем, я таксама чалавек ужо, так бы мовіць, не міленаліум, не з маладога пакалення. Я выдатна памятаю, якое стаўленне было у Беларусі да беларускасці, да беларускай мовы у грамадстве, там канец 80-х, там 90-е гады, да, была нейкая хваля пэўнага адраджэння, потым ізноўку ўсё вярнулася да лепшых традыцый, можа быць, горш, чым нават у Савецкім Саюзе. І мне просто цікава, у вас адкуль яно вот увогуле узялося, вот ваша беларускасць, цяга да беларускага, мова беларуская, адкуль яна? Цікаве пытанне. Я такі вось как бы вырашальны нейкі момант у жыцці я так і не знайшла насамрэч. Чаму? Была вёска беларуская ў заходняй Беларусі, у якой дзядулі і бабуля размаўлялі на мове, якая збольшага была беларускай, з карпленнем расійскай мовы. Невялічкая трасянка такая, але гэта больш беларуская была мова. Быў бацька, ёсць бацька, які з задавальненнем размаўляў са мной па-беларуску і чытаў, і у нас дома былі кнігі па-беларуску. У нас быў Караткевіч. Калі ты падлетак, вы хочацца пачытаць штосьці цікавае па-беларуску, ты чытаеш Караткевіча, і ўжо тебе ўцягвае, таму што гэтая мова можа казаць цікавыя рэчы. Нас вучылі, як бы гэта была такая прапаганда паўсямесна. Я не змагу кропкава сказаць вам, што менавіта, але было такое ў атмасферы, што беларуская мова — гэта мова сялянства. Гэты дыскурс, які быў выкарыстоўваны савецкай уладай і таксама выкарыстоўваючы нашых пісьменнікаў, які савецкая ўлада да сябе прыгарнула, каб вось гэта сяляне так размаўляюць. І яно засталося, да, вось гэта стаўленне, яно вітала ў паветры, што ты не можаш гыкаць, ты не можаш размаўляць па-беларуску, каб не падацца сялянам, бяскоўцам, нейкім чалавекам ніжэйшага сорту. Была таксама выкладчыца ў беларускай школе у 202-й. На жаль, не ўзгадаю ейна імя. Даўна занадта было. Але гэта была цудоўная, экстравагантная жанчына, якая вельмі шчыра любіла беларускую мову зусім іншым чынам, чым гэта было пададзена вось постсавецкімі падручнікамі. І гэта было вельмі прыгожа. Была выкладчыца беларускай гісторыі таксама ў школе, якая таксама выкладала па-беларуску, і з захапленнем, яна была вельмі маладая, тады, можа, год на 7, на 10 нас старэйшая падлеткаў. Былі выкладчыкі ў ЕГУ, якія, калі я перайшла ў ЕГУ цалкам на беларускую мову, якія пачалі таксама выкладаць рэчы, напрыклад, лацінскую мову яны выкладалі па-беларуску. Мая група мяне ненавідзела за гэта, таму што лацінская мова выкладаюць па-беларуску. Але был і вось былі такія кропкавыя сустрэчы, якія мянялі ціхай сапай мянялі маё стаўленне да беларускай мовы. І я пачула, якая яна прыгожая. І пачула, што мне падабаецца быць беларускай па-беларуску. Таму што, ведаеце, ёсць такі канцэпт, які да мяне вельмі блізкі, які я раздзяляю, то што мова — гэта то, як мы бачым, як мы структуруем наша жыццё. Гэта французскі псіхааналітык Жак Лакан высунуў гэтую гіпотэзу. І таксама французскі пісьменнік Даниэль Пінак, які казаў, ну вось немагчыма перакласці рэчы. Вы кажаце в акно, вы кажаце window, вы кажаце fenêtre, вы кажаце окно. І кожны раз за гэтым в акном розны пейзаж. За window іншы пейзаж, за fenêtre іншы пейзаж. І вось у мяне іншы пейзаж, калі размаўляю па-беларуску. Я таксама раблюся іншым чалавекам, калі я размаўляю па-беларуску. Мне ідэнтычнасць мяняецца. Мне гэта падабаецца. Таму што я адчуваю, што яна мне блізкая. Не ведаю, як гэта акрэсліць. Гэта, можа быць, было маё жаданне знайсці сябе, калі я шукала сябе, як кожны чалавек пасля падлеткавага ўзросту, калі ён выбірае свой путь, свой шлях у кар'еры, неяк, што ён будзе рабіць, чым ён захапляецца, што яму цікава. Вось гэта было часткай знайсці сябе. Ведаеце, Курт Воннегут сказаў такую фразу, ну, смешную: калі ты хочаш расчараваць сваіх бацькоў, да гомасексуалізма душа не ляжыць,
то ідзі ў мастацтва. А вось у прымяненні да беларускай рэчаіснасці, ну прынамсі там вот колькі гадоў таму можна было сказаць, ідзі у там типа там станавіся беларусам ці там вот здабывай беларускую ідэнтычнасць, самаідэнтычнасць і расчаруеш бацькоў. Гэта сапраўды вот так вот было, як вы думаеце, там пэўны час таму, а можа і зараз? Так это залежыць з якіх бацькоў. Я не ведаю, тут Лукашенко бацькам называлі, ну яго так разочаруеш. А так залежыць якіх бацькоў. Ну, кожнага, я ж кажу, мае бацькі вельмі з цікаўленнем ставіліся да беларускай гісторыі і мовы. Ну вашы да, з вялікай цікавасцю. Маім бацькам было абыякава, а пераважная большасць, калі паглядзець на вот, ну на жаль, на вялікі жаль, ну такое адчуванне, ну прынамсі калі глядзець на тую колькасць людзей, якія карыстаюцца беларускай мовай у Беларусі, ну карысталіся там ўсё, нават пры тым, што яны казалі, што беларуская мова наша родная, але стаўленне было такое там как бы, ну да, яно конечно типа наша, но лепей без гэтага. То есть для іх гэта можа быць сапраўды расчараванне. Вы ведаеце, я вам адкажу адной гісторыі. У меня бабуля, она з-пад Бабруйска, але яна з'ехала, выйшла замуж за украінца і пражыла ва ўкраіне большую частку свайго жыцця. Калі яны сталі старенькімі на пенсіі, яны пераехалі ў Беларусь бліжэй да сваіх дзяцей. І вось моя бабуля, яна кажуць, я бацька. Яна не только вельмі любіла Савецкі звяз, але ставілася вельмі лаяльна да Лукашенка, напрыклад. І яна, пачуўшы мяне па тэлефоне па-беларуску, она мне сказала: ой, так прыемна чуць беларускую мову. Перайшла, па-першае, на беларускую мову, тому што размаўляла са мной па-расейску. Так прыемна пачуць беларускую мову. А я ж размаўляла па-беларуску, калі я жыла ў Бабруйску. Мне мама размаўляла па-беларуску. І потым яна выдае такую фразу: Савецкі звяз адняў у мяне беларускую мову, маю родную мову. Яна выдала гэта, і все, і больш яна ніколі пра гэта не размаўляла і не вярталася да гэта, таму што, я думаю, страх застаўся вельмі глыбока ў ёй. Яна займала пасаду ў Савецкім звязе, была бухгалтарам на нейкай фабрыцы. І яна нешта прамелькнула, а потым схавалася. Гэта страх. Гэта страх, які пэўна адчувалі людзі, гэта жаданне сабе захаваць сваіх дзяцей, пэўна, таму што яны, я думаю, што людзі, якія гіпатэтычна, я, акрамя вось гэтага прыкладу, не магла дыскутыраваць, размаўляць пра гэта пытанне з людзьмі, якія супраць беларускасці такого сталага пакалення. Так вось, я баюся, што гэта выходзіць са страху рэпрэсій, са страху таго, што людзі не знайдуць сваё месца ў жыцці, таму што яны размаўляюць па-беларуску, таму што гэта забаронена, таму што гэта на цябе глядзяць як на чалавека другога сорту, таму што ў імперыі, гэта расійскай імперыі, якім была працягам якой быў Савецкі звяз, гэта быў маркерам асаблівым альбо вясковасці, або апазіцыі і нацыяналістычнасці. То бок, я думаю, што гэта пра страх. Дарэчы, мне вот цікава, я ўсё ж таки так думаў, як мне сфармуляваць правільна гэтае пытанне. Вот я азначыў, што вы відэокаларыстка. Вот беларуская мова ці беларускамоўны чалавек, вот вы як відэокаларыстка, як вы яго сабе ўяўляеце? Вот якія у яго каларыстыкі, колеры там, ці вот як это правильно сказаць, як на вашай мове это ўсё гучыць? Бел-чырвона-белае. Чамусьці я так і думаў, што вы так скажаце. Ну, я таксама блакітна-васільковая. Ну, не, насамрэч каларыстыка гэта, конечно, мастацкая прафесія, але вельмі тэхнічная, таму я не як мастак, які выбірае колеры так, каб перадаць нейкі асабісты свой
сваё меркаванне, таму што я працую у камандзе з рэжысэрамі, шэф-аператарам. Тое, што яны знялі, то, як яны паставілі светла, то так я і змагу потым апрацоўваць гэтую карцінку, гэтае відэа. І так, ёсць запыты, каб зрабіць карцінку больш драматычнай, больш халоднай, як студзень, цёплы, як жнівень, вось нейкія такія аптымістычныя, песімістычныя. Вось ёсць такія запыты, але беларуская, калі так паглядзець на беларускую рэчаіснасць, адкуль я яе зараз бачу, мяне, на жаль, на гэты момант яна не бел-чырвона-белая. На жаль, на гэты момант яна, я яе бачу як прыглушана, шэрая, з нізкім небам і з такім трохі туманам. Я б сказала так. І вельмі мала колераў, таму што месца для колераў з гэтай рэчаіснасці занадта абмежаваны. Як я гэта бачу адсюль, з Францыі, яшчэ раз. Я 20 год не была ў Беларусі, таму сказаць больш, на жаль, не змагу. Ну, я думаю, что вельмі ўсё ж таки у вас прачуванні добра працуюць, і так где-то яна і выглядае, хоць я таксама уже 3 гады не быў у Беларусі з 21 года, са жніўня, але такое ўражанне, што ўсё ж таки так. А вось беларуская нацыя, вот як яна у вас выглядае? І, дарэчы, а беларусы як нацыя, яны ёсць? Ну, конечно, ёсць. Нацыя гэта мова. Ёсць, глядзіце, што такое нацыя ўвогуле? Гэта канцэпт прыдуманы пасля французскай рэвалюцыі. Нацыянальная дзяржава, да. І вось на гэтай базе рабіліся нацыянальныя дзяржавы. У нас пакуль што ёсць нацыянальная дзяржава. Нацыя далей што? Наступны крок, прынамсі, як у Францыі гэта адбывалася. У іх было шмат правінцый, у якіх кожны размаўляў на рознай мове. Яны ўзялі ўсе гэтыя правінцыі, увялі абавязковую французскую мову. Размаўляць на мове свайго рэгіёну, зараз сюрпрыз, лічылася вясковым. Лічылася, што гэта нешта чалавек іншага сорта, што ён рэгіён парыжскі называецца Іль-де-Франс. Гэта востраў Францыі. Таксама вельмі паказальная назва. І вось яно так падчасалася пад адну нацыю, таму што ўсе размаўляюць на адной мове. Таму калі мне кажуць, што мова для Беларусі не самы важны момант зараз, я скажу: не, божачкі, гэта адзінае, што мы можам супрацьставіць той сітуацыі, якая адбываецца зараз, і той пагрозе, якая над намі вісіць з боку Расіі, асіміляцыі поўнай. Наша мова — гэта наша адзіная зброя. Калі мы будзем працягваць размаўляць па-беларуску, мы будзем працягваць жыць беларускім менталітэтам, які адрозніваецца ад украінскага менталітэта і, дай Божа, рускага менталітэта, і польскага, і літоўскага. У нас свой, таму што быў свой шлях, сваё жыццё, свая гісторыя, і вось гэтыя ўсе словы, якія мы прамаўляем, мы іх... У нас такая складаная сітуацыя, то што мы іх трошкі ад бацькоў, трошкі з сям'і, але збольшага з твораў, збольшага з пісьменнікаў, якія пісалі пра то, што як беларусы жылі, што яны праходзілі, як яны адчувалі гэты свет. І мы праз гэтую мову разумеем, што, як яны сябе адчувалі беларусамі. І пачынаем адчуваць таксама сябе. Мы упітваем у сябе гэтую нацыянальную ідэю. Без, ведаеце, без нацыяналізму, нацыянальная ідэя без нацыяналізму. Я вельмі хочу абмежаваць вот гэтае разуменне нацыяналізму як закрыццё толькі на сябе, і нацыянальнай ідэі як вызначэнне ідэнтыфікацыі, як чалавек сябе ідэнтыфікуе. Вось я Аліса, мне 41 год, я каларыстка. Вось так і нацыя можа сябе ідэнтыфікаваць. Мы такія. Мы такімі сябе любім, і мы такімі існуем у свеце. Вы да класічнага вызначэння нацыі звярнуліся. Гэта, безумоўна, нацыянальная дзяржава, гэта межы, гэта мова, гэта гісторыя, ну і гэтак далей. Ну добра, межы і такі суверэнітэт, як бы ён там абмежаваны, не абмежаваны, але ёсць. Але што мы маем далей? Мова ёсць,
Але у каго яна ёсць? У 5% людзей, а астатнія ёй не карыстаюцца, лічаць яе, можа быць, не сваёй ці яшчэ што-небудзь, ну але ў любым выпадку не карыстаюцца. Гісторыя, ну как бы мала каго яна цікавіць і мала хто яе ведае гэтую сапраўды гісторыю. Спытайся у беларусаў, назавіце якіх-небудзь, ну, герояў, пантэён герояў, з каго складаецца беларускі? Ну, все назовуць Кастуся Каліноўскага, а потым начинаюць задумывацца. Добра, калі падумаўшы, узгадаюць Касцюшку, ну і ўсё. Ужо там хтосьці, хто больш-менш цікавіцца, там, можа быць, князя Астрожскага прыгадае, можа яшчэ каго-нибудь, але для пераважнай большасці вот Кастусём Каліноўскім вот пантэён герояў гістарычных і абмяжуецца. То есть вот ведання няма. І тады пра якую нацыю мы кажам? Ведаеце, вы робіце прад'явы беларускай нацыі за тое, што яна не ведае ўласную гісторыю, канешне, гэта шкада, але я не думаю, што варта ганьбіць за гэта. Ну так, не, ну я не ганьблю, я просто спрабую зразумець ўсё ж таки асаблівасці вот гэтага нацыянальнага фармавання. То есть вот яно якое? Ну французы, вот зразумела, вот Францыя, вот французская мова, вот Бастылія, вот там Наполеон, вот веданне пэўнай гісторыі. Я разумею выдатна, што шараговы чалавек, як француз, як немец, як і беларус, яны безумоўна не ведаюць вот гісторыю там дасканала, паглыблена і ўсё. Гэта ва ўсіх так. Я поэтому ніякіх прэтэнзій беларусам, што вот глядзіце, палякі ведаюць, там французы ведаюць, а вы зусім нічога не ведаеце. Не, нема. Я просто спрабую зразумець, калі мова у вас вот незразумела якая, калі вы не можете вызначыцца до гэтага часу, ці вы беларусы, ці вы тутэйшыя, ці вы рускія са знакам якасці, і вот ўсё астатняе, то якая нацыя? Да, нацыя, добра, я згодны, нацыя, але якая? Вот што гэта за дзіўная такая нацыя? Якая яшчэ знаходзіцца дагэтуль у фармаванні, што самае прыгожае, таму што у нас есть свабода быть такими, якими мы хотим. На нас не так висить кувалды гісторыя і цяжкасці гэтай гісторыі, як на шмат якіх народаў. Возьмем тых же немцаў. Над імі вісіць кувалда іхняй гісторыі. Ім з гэтым цяжка жыць. Над намі не вісіць. Мне падабаецца. Я думаю, што украінцы з вами не пагодзяцца пасля 22-го года. Не пагодзяцца. Ну мы ж не украінцы, правильно? У украінцаў свой шлях вельмі цяжкі і вельмі прыгожы. У нас свой. І мне вельмі падабаецца канцэпцыя тутэйшых. Мы так выжылі. Вы смеецеся з гэтага? Ну, я прынамсі пачула нейкую іронію ў гэтым. Але гэтая канцэпцыя тутэйшых, яна вельмі праўдзівая у дачыненні да сітуацыі беларусаў і то, як мы захаваліся ў гэтай гісторыі і тое, чаму мы дагэтуль існуем. Гэта адзіная з нашых зброяў. Ведаеце, чалавецтва вызначаецца з таго, як яно можа прыстасавацца да абставін. Чалавек выжыў, таму што ён умее прыстасоўвацца і выжываць у розных умовах. Мы людзі, і беларусы ў гэтым проста людзі X, людзі ў квадраце. Мы зумелі прыстасавацца да розных абставінаў. І не, я не думаю, што мы згубілі гісторыю. Зараз такая сітуацыя, што да гісторыі далучыцца неяк цяжка, зразумець, што адбываецца дзе, таму што яе перапісваюць, не перастаюць перапісваць. І з розных бакоў, не толькі з боку Лукашэнкі, перапісваюць тут у Францыі, можна... Я чытаю кнігу па-французску, пераклад, пішуць, што галоўны герой, ён паходзіў з Літвы, з вёскі каля Гродна. Я такі, окей. Размова ідзе пра сярэдзіну, паміж двумя войнамі, паміж першай і другой сусветнай. Якая Літва каля Гародні, выбачайце. Ну вось, напрыклад... Ну, чалавек яшчэ думае, што это Вялікае княства Літоўскае. Ну, типа, да. Дарэчы, цудоўная кніга, але гэта, конечно, быў зашквар. Ну вось, мы ў такой сітуацыі, дзе мы можам напісаць
зараз гэтую гісторыю. Я бачу ў гэтым толькі пазітыў, што ў нас няма гэтых догмаў, нацыянальных герояў, нацыянальнай ідэі, вось такое нам павінна быць. У 2020 годзе мы пабачылі, наколькі людзям гэта цікава, з новым поглядам, новае пакаленне. Іх погляд, які быў не замылены ўжо савецкімі падручнікамі, які мог бы быць нашымі, праз які мы прадзіраліся. Яна адкрыта новаму. Зараз існуюць інстаграм-каналы, розныя каналы, на жаль, прызнаныя збольшага экстрэмісцкімі, якія распавядаюць пра беларускую гісторыю. І я дагэтуль працягваю, таму што я лічу сябе адным з тых людзей, які дакладна беларускую гісторыю не ведае. І таму я праз гэтыя каналы я дазнаюся пра беларускую гісторыю, і заўсёды неверагодныя гісторыі. Гэта як мы іх будзем інтэрпрэтаваць, як мы будзем, на што мы будзем звяртаць увагу, ці на тое, што мы не ведаем, і на гэтым і сабе ганьбіць, ці цікавіцца, ісці і вывучаць гэту беларускую гісторыю самастойна. Я станадта аптымістка зараз штосьці не тое. Мне даволі аптымістычны погляд на жыццё. Ну, я думаю, што гісторыю мы можам яшчэ напісаць сваю новую. Можем, конечно, і безумоўна напішем. Іншая справа, вот все ж таки я да чаго вяду, якая яна будзе гэтая гісторыя. Все ж таки, як бы мы не казалі пра і як не глядзелі такімі романтычна узнёслымі вачыма на падзеі 2020 года, як бы там я чуў нават, што это была там нацыянальна-вызвольная рэвалюцыя, і калі нават вызвольная ладна, то пытанні да нацыянальнай у мяне вельмі вялікія. Наколькі ўсё ж такі тэма нацыянальнага нейкага пытання яна была актуальна і ёсць актуальная ў беларускім грамадстве. Ну, гэта было заўсёды звязана. Усе хвалі супрацівы, яны былі цесна звязаны з жаданнем захаваць сваю ідэнтычнасць і волю і суверэннасць Беларусі. Не, я вам скажу конкретны прыклад. Я некалькі разоў з гэтым сутыкаўся. Я калі выходзіў у якасці журналіста на маршы, я падыходзіў да людзей, якія стаялі з чырвона-белымі сцягамі. Ну і как бы там задаваў пытанні, на што не часто, але сустракаў такія адказы, напрыклад, я супраць Лукашэнкі, але я за Россию, я за Путина. Под чырвона-белым сцягам человек стоит. Альбо я супраць Лукашэнкі, но не приставайте ко мне со своим белорусским языком. Угу. То есть вот как бы 20-й год ён как бы показаў, что беларускае грамадства Лукашэнку перарасло, что Лукашенко ім не трэба, але наколькі ім трэба нацыянальнае нейкія складнікі і нейкае ўзмацненне, ну как бы для мяне пытанне не закрытае. А вы хотите, каб за один марш людзі просто забыліся пра ўсю тую прапаганду, якую яны выраслі дзесяцігоддзямі? Ну, слухайте, яны за один вечер забыліся на ўсю прапаганду супраць чырвона-белай сімволікі. Ім же ж даводзілі, что это вот это ўсе фашисты, белабандераўцы, там что там хатынь спалівалі под чырвона-белымі сцягамі. Расказвалі, 30 гадоў прапаганда рассказывала. І але 10 жніўня, пасля таго іх, якіх катавалі под чырвона-зялёнымі сцягамі, яны ўсе забыли на гэтыя прапагандысцкія прымхі і ўсталі под чырвона-белыя сцягі. Так чаму з іншым не можа быць тое ж самая трансфармацыя? Таму што пэўна іншыя на глыбей за чырвона-белы сцяг. Гэта прапаганда іншага парадку. Я думаю, за гэта. Я думаю, таксама прысутнасць, ведаеце, беларускае тэлебачанне, можа, і грузіла за чырвона-белы сцяг, то што гэта быў сцяг фашыстаў, а расійскае не. А якое у нас тэлебачанне глядзяць? Беларускае ці расійскае? У нас глядзяць расійскае тэлебачанне. І вось праз гэтае расійскае тэлебачанне там не было пра нацыянальныя ідэі Беларусі ані слова, і пра сцягі таксама ані слова, я думаю. Я яго не гляджу, выбачайце. Там было больш пра тое, што Пуцін, ён такі добры, то што беларусы браты, то што разам мы пойдзем да светлай будучыні і гэтак далей, там па метадычкі.
І таму людзі казалі такія рэчы. Я думаю, што карані адтуль. Это маё меркаванне. Мне вельмі часто таксама у каментарах задаюць пытанне, что ты прыстаў с этой нацыянальнай ідэей. А ты можешь вот сказать, якая нацыянальная ідэя у немцаў, у філіппінцаў там якіх-нибудь, у яшчэ кого-нибудь? Вы будете мне адказваць за Францию, за французаў. У французаў нацыянальная ідэя якая? Ой, складанае пытанне. Ведаеце, я пра гэта думала перад нашай сустрэчай, таму што левыя, да якіх я сябе адношу, да левых поглядаў палітычных, яны саромаюцца нацыянальнай ідэі. Чаму? Таму што Францыя гэта былая імперская краіна. У яе былі калоніі, і былі войны каланіяльныя ў Алжыры, напрыклад. Была гісторыя рэпрэсій каланіяльных і захопа тэрыторый і гвалту над мясцовым насельніцтвам. І вось гэта прапісана ў іх нацыянальнай гісторыі і вельмі выкарыстоўваецца у прапагандзе нацыянальнай ідэі крайне правымі, то бок фашыкамі. І вось з пытаннем, калі я кажу, што я беларуская нацыяналістка, яны вельмі дзіўна на мяне глядзяць. Мне прыходзіцца тлумачыць, што, глядзіце, чым больш нацый, чым больш самаідэнтыфікацыі нацый, тым багацейшы гэты свет. Чым больш краін, а таму што нацыя мае мець нейкія межы, чым больш краін, якія сябе ідэнтыфікуюць рознымі, тым гэты свет розны. І не бывае, мы ўжо бачылі, калі ў гісторыі, калі адна ідэалогія, она паўсямесна ужыўляецца, да чаго гэта прыводзіць. Чым больш розных меркаванняў у рамках маралі, выбачайце, я не ўціскаю гэта, напрыклад, ментальнасць ісламскага дзяржавы і тэрарыстычнай. Не, але чым больш філіппінскіх, нямецкіх, французскіх ідэнтычнасцяў, тым гэты свет багацейшы. Мы, як беларусы, ні горшы, ні лепшы, мы маем сваё месца у свеце і маем прынесці сваё багацце ў гэты свет праз нашу беларускасць. Я так гэта бачу. Французы, каб вярнуцца да вашага пытання, для французаў гэта складанае пытанне, калі я гэта кажу, яны разумеюць, што так, я згодна. Я люблю то, што вось Францыя, я люблю гэта, які мы так. Я не люблю, якія мы тут. Я кажу, это нормально. Вы існуеце, гэта клёва. Я хотел бы яшчэ одну такую тему закрануть. Я вярнуся да ўсё ж таки беларусаў за мяжой. Вы у сваім інтэрв'ю казалі про тое, что неяк так склалася, что беларусаў мало даязджае до Францыі. І на сёння на ўсю Францыю где-то тут лічба згубілася 15-20 тысяч прыкладна на ўсю краіну беларусаў. Тым не менш, вот глядзіце, я у 22-м годзе у Берліне записываў інтэрв'ю с нашай выдатнай спявачкай Веранікай Кругловай. Крыві. І вот мы сядзім, і яна мне расказвае, ведаеш, а яна ўжо таксама больш за 20 гадоў жыве у Нямецчыне, у Берліне. Яна кажа, я вот больш за 20 гадоў тут жыву ў Берліне. І мне падавалася за ўвесь гэты час, што я ведаю усіх там 7,5 беларусаў, якія ў Берліне жывуць. І тут раптам здараецца жнівень 20-го года. 10 жніўня, кажа, я еду на Александрплац, каб вот выйсці, ўсё ж таки падтрымаць такую акцыю падтрымкі, зладзіць з тым, хто знаходіцца ў Беларусі, хто выходзіць на акцыі пратэста. І думаю, што вот усіх гэтых там 7,5 чалавек я і сустрэну, сваіх сяброў. Кажа, я прыязджаю на Александрплац, а там сотні беларусаў. Я гляжу, кажа Вераніка, на іх і думаю, даражэнькія, дзе вы хаваліся усе гэтыя 20 гадоў? Тую ж самую гісторыю я чуў і у Германії, шмат у якіх гарадах, там у Франкфурце на Майне мне тое ж самае расказвалі, у Штутгардзе мне тое ж самае расказвалі, мне тое ж самае расказвалі у Стокгольме і там у іншых гарадах, я не ведаю, Канадзе, у ЗША і ўсё астатняе.
у вас было тое ж самае ці не? Вот як змяніў беларускую дыаспору 20 год? Ну, прынамсі, я ведала беларусаў да 20-го года, якія жывуць у Францыі. Мы ладзілі невялікія пікеты перад і амбасадай, і ладзілі такія інфармацыйныя пікеты на плошчах Парыжу, каб інфармаваць парыжан пра тое, што адбываецца ў Беларусі, пачынае з 10-го году. Не, я ведала беларусаў, але, конечно ж, пазнаёмілася з большай колькасцю беларусаў пасля 20-го году, канешне. Людзі выйшлі, таму што мы закраналі гэта пытанне на пачатку інтэрв'ю, таму што ім адгукнулася, то што яны адчулі, што яны маюць падтрымаць сваіх суайчыннікаў, што яны не могуць застацца ў цішыні, калі людзі ў Беларусі змагаюцца. Да, гэта адкрыла нейкую брэш самавызначэння, жаданне самавызначэння, жаданне далучыцца да таго, што адбываецца ў Беларусі, жаданне падтрымаць. Это был цудоўны момант. І дзе яны хаваліся? Хаваліся па сваіх жыццях. І калі я слухаю гісторыі беларусаў, якія у Францыі, таму што з шмат з кім мы сталі сябрамі, то я разумею, што гэта было нелёгкае, просто нелёгкае жыццё ў міграцыі, да. Дзеці таксама нагода таго, каб трошки зменшыць свой актывізм, менш шукаць сяброў. Таксама ты ў Францыі жывеш, ты не будзеш закрывацца ў дыяспары, ты шукаеш, каб знаёмства дзе на працы адбываюцца у дзіцячым садку з бацькамі, куды ты адводзіш дзяцей. Ну вось такія рэчы, якія ж і то, што мы распластаны па ўсёй Францыі, таксама так як споры, але нідзе збольшага не сканцэнтравана, акрамя Парыжу, таксама грае роль. Дзе ты найдзешся ў гэтай Францыі, сколькі там у нас тут? Божечки, 60 миллионов, 70, не памятаю, 15-20 тысяч. Пойди найдись. У меня были спробы по геаграфічнаму прынцыпу зладзіць нейкія суполкі ў Фейсбуку. Некаторыя правальвались, некаторыя знаходзіліся людзей. Это нормально. Это нормально. То, што яны выйшлі, вось гэта паказальнік таго, што яны беларусы. Это паказальнік таго, што яны існуюць, і то, што не трэба ім казаць, а дзе ж вы былі? Божечки, дзякуй, што выйшлі, дзякуй, што вы ёсць. Да, где вы были 8 лет, пока дамбілі бамбас? Ведаеце, з гэтай нагоды мне вот вельмі цікава сказала першая прэзідэнтка асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надзея Нортон. Яна вот сама ў Каліфорніі жыве, і яна кажа, я-то ведала беларусаў таксама, якія до 20-го года, якія там жылі недзе побач, все, але ім вот эта ўся беларуская тэма увогуле там, асабліва там нейкі ладзіць нейкія імпрэзы, там нешта там такое, дыаспаральнае жыццё, умоўна кажучы, беларускае, было абсолютно по барабану. І тут здарыўся 20-й год. І яна кажа, вот як все одно таким вот шкрыбком прайшоўся по вот этой зацэментаванай скуры гэтых беларусаў, і кажа, і садраў з іх вот гэтую нанасную, там, я не ведаю, там, ці, можа быть, абыякавасць, рускасць, амерыканскасць, яшчэ што, і вось знутры выскочыла, показалася, прорасла гэтая беларускасць. Яна кажа, у нас ва ўсіх гэта ёсць, дзесьці глыбока, для кожнага сваё можа стаць вось гэтым шкрыбком, якое адкрые гэтую магчымасць беларускасці выявіцца, але яна ёсць. Як вы думаеце, яна сапраўды ёсць? І ці ва ўсіх, ці ўсё ж такі, ведаеце, такую цікавую фразу я пачуў, што беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца. Як і французамі становяцца. Возьми француза, перавезе яго ў Беларусь, ён там пражыве і стане беларусам. Ну, конечно. Ну, вот беларусам-то становятся, нават француз можа стаць беларусам. Знаете, а нараджаюцца-то яны французамі, а нараджаецца на тэрыторыі Беларусі, ну, чалавек, які можа пражыць ці то рускім, ці то тутэйшым, ці то беларусам, але вот стаць беларусам, гэта сапраўды трэба стаць. І можа стаць, як той же самы Зміцер Дашкевіч, які нарадзіўся на Урале, ці той же самы Міхалок,
ці той же самы метадолог, філосаф Мацкевіч, які таксама нарадзіўся ў Расіі, але сталі беларусамі. Яны нарадзіліся людзьмі, але яны пазналі сябе ў беларускай ідэі, у беларускасці і вызначылі так, я сябе прызнаю беларусам. Да, гэта можна лічыць, што гэта нейкае вырашэнне асабістае, але я думаю, што да большасці гэта прыходзіць натуральна, без такого «всё, заўтра чацвер, з чацвярга я беларус». Это паступова ты... Это праз любоў. Праз любоў ты бачыш, якія беларусы, у цябе сябры беларусы, ты жывеш у Беларусі. І да, ты робішся беларусам ці не? Ты нарадзіўся ў Беларусі, ты вырас усё жыццё ў Беларусі, але ідэнтыфікуеш сябе як расеец, напрыклад. Такое, я думаю, што павінна існаваць дзесьці. І это пытанне самаідэнтыфікацыі, так яно небяспечна ў тым сэнсе, што як мы сябе, як карабль назавеш, так ён і паплыве, як мы сябе ідэнтыфікуем, так мы і будзем існаваць. Будзеш сябе ідэнтыфікаваць як вясковым лузерам, так ну да. Будзеш такім беларусам, вясковым лузерам, будзеш сябе ідэнтыфікаваць як неверагодным, будзеш неверагодным, хаця што гэта, конечно, значыць неверагодна, это асобнае пытанне. Беларусамі, да, я згодна з вами, насамрэч, беларусамі становяцца, але не праз вырашэнне, а праз любоў. Ну, хтосьці праз любоў, хтосьці праз рэвалюцыю. Я маю на ўвазе 20-й год. Шмат людзей па выніках 20-го года зразумелі, адчулі і вярнулі сабе сваю беларускасць, скажем, вырасцілі яе. Той, хто не праз рэвалюцыю 20-го года, той таксама раптоўна, але праз вайну, праз люты 22-го года, как бы зразумелі, што не, вот все ж таки не тое гэта, а нехта да гэтага часу не зразумеў. Таму как бы да, але вам не падаецца, што вось мы так кажам пра нейкія там нацыянальныя, культурніцкія такія каштоўнасці, і гэта сапраўды гучыць вельмі так прыгожа. Каштоўнасці это ўвогуле как бы прыгожа, але вот яны каштоўнасці. Мова нацыянальная, гісторыя, культура, традыцыі і ўсё астатняе. І мы такія, тут вакол у нас глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, касмічныя караблі Маска ўжо збіраюцца бараздзіць прасторы і гэтак далей. А мы такія за гэтым плотам з нацыянальных каштоўнасцяў раз такія, а зато у нас усё па-беларуску. Можа быць, как бы не своечасова? Не, наадварот. Я лічу наадварот, таму што калі працэс глобалізацыі, гэта працэс, які вельмі падобны да працэсу імперыялізацыі, акупацыі тэрыторый. Толькі гэта тэрыторыя эканамічныя, культурніцкія, напрыклад. Вельмі своечасова. Я такі пра традыцыю, у мяне пытанне, якія у нас традыцыі? Традыцыі, я баюся, што нам прыйдзецца прыдумаць новыя, бо тыя, якія існавалі, яны не адпавядаюць часу і не былі пражытыя, ці іх трэба асэнсаваць нанова. Але чаму гэта таксама своечасова? Таму што у гэтай сітуацыі глобалізацыі, калі ўсё кажется стэрэатыпна у карцінкі Нетфліксу, калі ўсё пад адну гребенку загрэблена, так, капіталізма амерыканскага збольш. Так, нам трэба шукаць, як вызначыцца і што даць якое адпавяданне гэтаму. Французы так і кажуць, прынамсі, выбачайце, конечно. Французы кажуць, да то у нас культура. Конечно, яны зараз бюджэты уразаюць на сваю культуру, да? Але зато у нас, глядзіце, вось гэты культурніцкі дзеяч, сусветна вядомыя. Наша кіно адно з самых лепшых. У нас адны з самых лепшых мастакоў, да? Мы на гэта ўвагі пакуль што не звяртаем. Паціху пачынаем пра гэта размаўляць, але недастаткова. Мне такое адчуванне, што дагэтуль яшчэ не паважаем дастаткова сваю культуру. Бачым яе як нешта другога сорту у параўнанні з вялікай рускай культурай, разумееце? Вось гэтага не стае, да, за гэта трэба змагацца, каб я ж не, выбачайце. А у нас, да, у нас ёсць гэта. На што?
У кожнага сваё, не ведаю, Саудаўскай Аравіі ёсць нафта. У нас ёсць культура. Ці можам мы з гэтым параўнанні неяк змагацца за першае месца паміж самых лепшых нацый у свеце? Ну, па-першае, навошта? Па-другое, што як нам глобалізм замінае, як нам ракеты на Марс Маска, я спадзяюся, калі-небудзь ён на яе сядзе туды сам паляцець, да? Маё асабістае меркаванне наконт Маска. Як нам гэта замінае і што гэта змяняе з таго, што мы варты і сваёй культуры, і сваім існаваннем, і што мы можам прапанаваць свету наша бачанне жыцця. Нашу салідарнасць, напрыклад. Людзі, калі бачылі нашу салідарнасць у 20-м годзе, у 21-м, французы, напрыклад, я даю вам фідбэк ад знаёмых і незнаёмых людзей, яны былі ў шоцы. Ты ж расейцы былі ў шоцы. Як мы салідарны адзін з адным і як мы адзін аднаму дапамагаем. Гэтая наша каштоўнасць. З гэта, я думаю, вельмі добры пачатак салідарнасці паміж людзьмі. І з талерантнасці. Талерантнасць — гэта каштоўнасць вельмі моцная наша. Таму што талерантнасць, да, яна мае, мы пабачылі ў 20-м годзе, і ў 22-м таксама яна мае межы, але яна існуе. Пачуць іншае меркаванне, зразумець і ўпусціць іншага чалавека ў сваё жыццё, дапамагчы абсалютна незнаёмаму чалавеку. Канечне, з рызыкай для сябе, інакш гэта не мае каштоўнасці, гэта наша вялікая, адна з нашых галоўных рыс, я думаю. Дарэчы, мы калі у восенню 20-го года записывалі праграмы пра нацыянальную ідэю, акурат вот восень, гэтыя тыя часы, калі вельмі актыўна яшчэ працягвалі адбывацца дваровыя сустрэчы, на якіх з вялікім задавальненнем беларусы, якім было раней абсалютна па барабану, слухали беларускіх музыкаў, слухали беларускіх літаратараў, гісторыкаў, Боже мой, філосафаў нават слухали со словамі «Мацкевич, ну ты, блин, даеш». Оказывается, у нас тут свои філосафы ёсць. І людзі, якія прыходзілі да мяне ў студыю, калі мы гаварылі пра вот гэтыя дваровыя сустрэчы, вот эту цікавасць да свайго беларускага усяго, яны казалі, гэта вельмі радуе, і гэта сведчыць пра тое, што беларусы сваё прынялі, і гэтую пасту назад у цюбік не запхнеш. Вось гэта ўсё, вот гэтыя думкі вот ёсць у гэтай кнізе у нашай, але мы бачым 4 гады неспынных рэпрэсій і культуры у тым ліку, і мовы у тым ліку, і ўсяго астатняга. І такое адчуванне, што вось гэтыя нашыя перакананні 20-го года наконт немагчымасці уціснуць назад, яны не спраўджваюцца. Ці ўсё ж такі спраўджваюцца? Вот як вы ацэньваеце? Я ж не ведаю, я ж не там. Я разумею, пра што вы. Ідзе на хвалі надзеі, якую ўсе мы мелі і ўнутры, і па-за межамі Беларусі, таго, што штосьці зменіцца, на гэтай хвалі надзеі мы забыліся на некаторыя рэчаіснасць, на сітуацыю, якая яна ёсць, на тое, што такое ўлада насамрэч. Улада — гэта рэпрэсіўны апарат. Улада у Беларусі, так. Нават у дэмакратычных краінах гэта таксама існуе рэпрэсіўны апарат паліцыі. Улада трымаецца на моцы, якая дзяржава можа супрацьстаяць спробе захопу сваёй улады. Прабачце, я па-французску ўжо пачала, таму што я чытала гэта па-французску у Ганны Арант аб рэвалюцыі. Дарэчы, вельмі раю ўсім гэтую кнігу паказаць, не магу, бо яна толькі па-французску у мяне. І вось зараз пераасэнсоўванне ідзе гэтага досведу, у тым ліку праз валантэрства беларусаў ва ўкраіне. Ёсць змяненне поглядаў і таксама разуменне, што людзі не пайшлі да канца у 20-м годзе. Збольшага я чула пра гэта ад беларускіх ваяроў ва ўкраіне. Я ездзіла 2 разы, 23-24 годзе, для даследаванняў. І яны казалі прама, мы спрабавалі даць адпор тым, хто б'е, хто гвалціць, хто
са зброі абараняе незаконную ўладу, мы спрабавалі ім нешта супрацьстаяць, мы не былі падтрыманыя. Зараз мы змагаемся ва ўкраіне, таму што гэта наша тэрыторыя, дзе мы можам супрацьстаяць нашаму агульнаму злу, таму што Лукашэнкі б не было, калі б яго не падтрымліваў Пуцін. То бок для нас гэта мае сэнс. Незалежнасць Украіны мае сэнс для нас і за незалежнасць Беларусі, і супрацьстаянне, якое мы не скончылі ў 2020 годзе. Разумееце, вось гэта пераасэнсаванне, яно вельмі важна для нас зараз. Зразумець, што пайшло не так, чаму у нас не атрымалася тады. І гэта не таго, каб сябе вінаваціць, мы такія, мы не даціснулі. Вось у меня быў знаёмы украінец, які на мяне наязджаў: вось мы на Майдане выйгралі, а вы не змаглі. Я ржала. Ну, я спрабавала з ім спрачацца, да, тому што у мяне быў вельмі блізкі сябра, былы муж маёй мамы на Майдане ў той момант, калі ўсё там адбывалася, да. Я ведаю, што адбывалася на Майдане, хаця я там, конечно, не была. І то, як што адбывалася ў Беларусі, ты ўпэўнена, што ты можаш параўноўваць гэтыя сітуацыі? Вось, напрыклад, такія рэчы, не трэба сябе вінаваціць, што мы не дажалі тады, не даціснулі. Нас гістарычны момант неспрыяльны, і маё меркаванне, да, і непадрыхтаванасць да гвалту, скажем так, не бітай часткі насельніцтва, якая выйшла на мірныя пратэсты. І, па-першае, не трэба сябе лічыць вінаватым у тым, што цябе пабілі. Гэта не ты вінаваты, гэта вінаваты той, хто біў. І вось, трэці пункт, той, што была моц, зброеная моц была на баку беларускіх уладаў. І гэта праблема. Праблема ў гэтым. У Арменіі, у іх зараз шмат сваіх праблемаў, так? У Арменіі і войска, і паліцыя перайшлі на бок народа. Можа паглядзець туды, чаму, падумаць, чаму так здарылася. Што ў грамадстве, якія ў грамадстве існуюць сувязі, што гэтыя людзі не змаглі глядзець у вочы сваім суайчыннікам і працягваць іх забіваць. Яны не маглі. Яны перайшлі на іх бок. Гэтыя пытанні павінны паўставаць, а не тое, чаму мы такое гаўно, што не змаглі перамогчы ў 2020 годзе. Да, на жаль, трэба завершаць нашу размову. Я, ведаеце, я тут, чытаючы ваше інтэрв'ю, звярну увагу на фразу про тое, што вы кажаце: я сабе набіла татуіроўку контур Беларусі на плячах, ключыцы, руках. Каб звесці іх на ўзроўні пупка, атрымаецца, калі звесці іх на ўзроўні пупка, атрымаецца контур краіны. Што б не адбылося, Беларусь застанецца са мной. Гэта факт. Да. Яна тут, калі кажа, скажем, Вільня вот здесь і тут. Каб паржаць. Ну да, яна ёсць. Таму што я перанесла сваю Беларусь з сабою, сваёй беларускай мовай, і хачу, каб яна засталася са мной такая до конца жыцця. Да, гэта выбор ідэнтыфікацыі. Мы пра гэта размаўлялі. Нацыянальная ідэя. І вось, нацыянальная ідэя ад Алісы Саракваш. Гучыць як? Нацыянальная ідэя беларуская ад Алісы Саракваш, так? Ну, конечно, не французская ж. Ведаеце, першы крок каб сябе, каб выйсці з дэпрэсіі, гэта пачаць сябе любіць. Это цяжка. Нам трэба пачаць сябе любіць. Паглядзець на то, якія мы ёсць, з нашымі плюсамі, з нашымі мінусамі. І, конечно же, любіць плюсы, ну, такімі, якія мы ёсць. Любіць сябе як людзі, як нацыю, як культуру, як ментальнасць, такія, якія ёсць, а не глядзець на суседзяў, на Ілона Маска, то мы такія, то мы не сякія. Любіць, паважаць такімі, які мы ёсць. Это пэўна маё бачанне нацыянальна-беларускай ідэі. Любіць сябе такімі, якія мы ёсць. Так. Что ж, я тут уже записываў словы за спадарыняй Алісай: солідарнасць, талерантнасць і гэтак далей. А аказалось, это
яшчэ больш узвышана ўсё не у стылі как бы французскай. Мы ж чамусьці лічым, што французская нацыянальная ідэя гэта свабода, роўнасць, братэрства. Но але вось бачыце, як яно ўсё складана і з французскай нацыянальнай ідэі оказывается, а беларуская ад Алісы Саракваш гучыць так: любіце сябе такімі, якія вы ёсць. Шыкоўная нацыянальная ідэя, як па мне. Ну, не здзекуйцеся, калі ласка. Я не здзекуюся, я сур'ёзна кажу. За вот нават абсалютна не шкода вось такую цішотачку ў якасці падарунка за такую класную нацыянальную ідэю, за выдатную размову ад сябе. Еўрарадыё, праграма Ідэя X абавязкова прывязу вам у Парыж і падчас нашай сустрэчы, якая, спадзяюся, абавязкова адбудзецца, вам перадам. Дзякуй вялікі, спадарыня Аліса. Вам дзякуй. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.